падарожжа удвая прыемней адпраўляцца, калі побач з табою надзейны сябра аўтапартал abv.by. І ў падарожжа мы адпраўляемся разам з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі, а па дарозе слухаем сваё. Шаноўнаму панству дзень добры! Вось вандроўныя зімнія шляхі прывялі мяне ў цудоўную вёсачку з вельмі прыгожай назоваю Добромысль. А знаходзіцца гэтая вёска ў Івацэвіцкім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Нашы тапанімісты, шаноўнае панство, ў адзін голас кажуць, што назова вёскі гэтай Добромысль утварылася ад старажытнага імя Добромысл. Ну, гэта значыцца, чалавек быў такі, які меў добрыя мыслі, а паганых думак у яго зусім не было. І вось такімі добрымі мыслямі ён і заснаваў вёсачку гэтую. Ну, каб тут ягоныя нашчадкі вось хораша жылі, смачна елі, песні пелі і хорошыя мыслі мелі. Гэтая вёска, шаноўнае панство, Добромысль, вядомая яшчэ аж з 15-го стагоддзя. І гэта даказалі нашы вось рупліўцы, гісторыкі. Яны корпаліся ў архівах і там знайшлі даравальныя граматы вось Казіміра Ягелончыка. І вось у гэтых граматах Казімір Ягелончык, значыцца, дорыць вёску гэтую Добромысль Яну Неміровічу. І, кажу, зрабіў ён гэта недзе вось на пачатку свайго праўлення, недзе ў 1440-х годах. А вось на пачатку 16 стагоддзя гэтая вёска ўжо была ўласнасцю Александра Івановича Хаткевіча. Ну і вось у 1514 годзе тут у гэтай вёсцы здарылася адна, ну, даволі такая непрыемная, прыкрая гісторыя. Два вось браты, гэта Мікалай і Ян Шчытовічы, прыехалі сюды з вельмі такімі недобрымі мыслямі. Я б сказаў, з дрэннымі. Ну, мусіць, хлопцы былі на падпітку, таму што цірозы такога не рабілі. Яны прыйшлі сюды ў вёску і павыганялі са сваіх хат вось Арловіча, Антаховича, Панфіловича, хаты іх не папалілі, астаткі іхнія, кароў, свіней, там і коз, усё пагналі з сабой. Ну і пра гэта ўсё, канешне, стала хутка вядома Александру Івановичу Хаткевічу. Александр Іванович Хаткевіч быў на тыя часы маршалак гаспадарскі. Ну і яму, калі расказалі ўсю гэту гісторыю, што здарылася тут у Добромыслі, то ён адразу сеў, значыць, за стол пісьмовы і напісаў ліст самому великому князю и королю Жигимонту Старому. И написал, значит, что великий князь, что ж это у нас такое великим княстве робится? Бандюки рабуют сярод белого дня. Ну, Жигимонт почитал лист, значит, и сказал: передайте Ивановичу, нехай не хвалюется, кто перед державой виноваты, той будзе пакараны. І, карацей, злавілі гэтых братоў Шчытовічаў, ну, не ведаю, там, білі іх ці не білі, ну, і як білі, але да суду прыцягнулі.
прыцягнулі іх да суду і далі кожнаму штраф па 12 рублёў. Тады гэта былі вялікія грошы. Ну, вось такі дакумент, значыцца, ляжыць у архівах нашай пра гэтую вёску Добромысль. Пазней вось Добромысль узгадваецца ў летапісах яшчэ ў сярэдзіне 16 стагоддзя, пад канец 16 стагоддзя і належала ўвесь час тады менавіта вось князям Хаткевічам. Ну, самі князі тут не жылі ў Добромыслі, але бываць, думаю, бывалі. І не аднойчы. Вось у кнізе «Рэвізія пушчаў і пераходаў звярыных» у Вялікім княстве Літоўскім узгадваецца такая добромысленская пушча. Я думаю, што гэтую пушчу Хаткевічы часцяком прыязджалі на паляванне. Вось, дарэчы ж, вось раней шляхта брала моладзь з сабой на паляванне, вось, каб з рагацінай на медведя выйсці, каб дзікоў паганяць з мячом, з кап'ём на зубра пайсці, каб вось дыханне пачулі звярынае, у вочы зверу заглянулі. Ну, каб пазней, калі б давялося у бітве быць, то каб у бітве стаялі моцна, вось не баяліся ворага і баранілі сваю зямлю родную. Бегала сторожа з чистого поля, добрый вечер. Лес і рэчка, шаноўныя панства, заўсёды кармілі вось добра мясцовых жыхароў. У лесе поўна звяр'я, грыбоў, ягад, у рэчцы поўна рыбы. І вось гэта рэчка назавецца Шчара і цячэ якраз паўз вёску Добромысль. І вось Шчара, яна ўпадае ў Нёман, а там у Балтыйскае мора. Ну і вось наш з вамі дзяржаўны і ваенны дзеяч, вось паэт і кампазітар Міхал Казімір Агінскі вырашыў злучыць дзве ракі, вось Шчару гэтую з Ясельдай, якая ўпадае ў Прыпяць, а там у Днепро і ў Чорнае мора. І вось на грошы Міхала Казіміра Агінскага быў пракапаны канал. Яго капалі з 1765 па 1775. І гэты канал злучыў дзве рэчкі Ясельду і Шчару. І вось так злучыў ён два моры, Чорнае і Балтыйскае. І па гэтым канале вось і ў адзін, і ў другі бок адпраўлялі наш высокаякасны беларускі тавар. І сярод астатніх прыстаняў вось вылучалася і Добромысленская прыстань. Ну, на ёй загружалі гэта у большасці лясны тавар. Там дошкі сасновыя, дубовыя калоды, лазовыя пруткі, грыбы, ягады, ну і шмат чаго яшчэ. Грузілі зерне, шмат адпраўлялі па гэтым канале у два бакі, в одно другое мора. Ну, я вам хочу сказаць, што шмат з мясцовых жыхароў, хто вось з добромысленцаў, вось па рэчцы Шчара адпраўляўся на ўзбярэжжа ці Балтыйскага, ці Чорнага мора. Бегла сторожа з чистого поля, добрый вечер. Як ударила копьем у вороты, добрый вечер. Молодый дядю, ты спишь, ты ляжешь,
А пад канец 18 стагоддзя, вось якраз праз 20 гадоў пасля таго, як быў запушчаны канал Агінскага, Вялікае княства Літоўскае было цалкам акупіравана расійскай імперіяй. Ну, але дух народа не быў скароны. І вось у 1812 годзе шмат хто, а то бы сказаў і большасць беларусаў, узяліся за зброю, каб падтрымаць Напалеона, марачы, што той дапаможа адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. І вось адным з тых, хто узяўся за зброю і пайшоў вось у войска напалеонаўскае, каб разам з ім змагацца супраць Расіі, гэта быў уладар вось гэтай вёскі Добромысль Константин Юндзіл. Ну, але вайна была прайграная, і у Юндзіла вось Добромысль быў адабраны расійскімі ўладамі. Ну, але ў 1814 годзе была абвешчана амністыя, і Добромысль зноў апынуўся у юндзілаў. Самі юндзілы, яны жылі не ў Добромыслі, а вось у 7 кіламетрах адсюль, у фальварку сваім Югалін, вось у палацыку. І вось там, у 1825 годзе ў сям'і Уладзіслава Юндзіла і Багумілы з роду Сухадольскіх нарадзіўся сын Францішак. І вось бацькі аддалі вучыцца за ваеннага. Ён пазней служыў вось у Петербургу кавалерыі. Ну, а ў 1858 годзе ён выйшаў у адстаўку у званні ротмістра і вярнуўся на радзіму, на бацькаўшчыну. І вось у Гародні Францішак Юндзіл уступіў у тайную арганізацыю рэвалюцыйную, створаную Кастусём Каліноўскім. І вось Францішак Юндзіл, вось тут каля вёскі Добромысль і Югалін у лясах сабраў з мясцовых жыхароў паўстанскі атрад, які пазней налічваў недзе каля 300 паўстанцаў. І паўстанскі камітэт Францішку Юндзілу даручыў камандаваць усімі ўзброенымі сіламі ў Слонімскім павеце. Ну, а правай рукою Францішка Юндзіла быў ягоны сябар, беларус Ісідар Лукашевіч. Падчас паўстання 1863 года у Добромыслі стаяла старая уніяцкая царква, збудаваная яшчэ ў 1703 годзе вось шляхцічамі юндзіламі. Дарэчы, захаваўся стары фотаздымак той царквы. А яшчэ ў архівах захаваўся дакумент, у якім сказана, што 5 траўня 1863 года у вёску Добромысль увайшоў атрад паўстанцаў у 100 чалавек, якім камандаваў Ісідар Лукашевіч. І вось каля уніяцкай царквы сабраліся ўсе жыхары вёскі Добромысль. І Ісідар Лукашевіч зайшоў на ганак перад царквою і зачытаў перад людзьмі паўстанскі маніфест. Ну і, думаю, звярнуўся з прамовай такой да народа, што браты і сёстры, вось надышоў час, калі мы павінны разбіць вось кайданы, накінутыя на нашу бацькаўшчыну расійскай імперіяй. Надышоў час скінуць путы і стаць свабоднымі. І ў архіўных дакументах вось сказана, што добромысленцы яны падпісалі паўстанскі маніфест і далучыліся да паўстання Кастуся Каліноўскага. І вось добра было б, калі б у Добромысле дзе тут паставілі памятны знак вось у гонар добромысленскіх паўстанцаў 1863 года. Дарэчы, вось гэты паўстанскі атрад пад камандаваннем Францішка Юндзіла і Ісідара Лукашевіча, ён удзельнічаў у знакамітай бітве пад Мелавідамі. Ну, а пазней гэты атрад яшчэ доўга па лясах тут мясцовых вёў партызанскую вайну з карнікамі. Ну, Францішак Юндзіл, ён хварэў на сухоты, і сябры яго адправілі за мяжу у Парыж, але хутка пасля паўстання ён 1800
65 годзе памёр. Ну, а Ісідар Лукашевіч яшчэ доўга змагаўся тут з карнікамі і загінуў у баях пад Слонімам. І ў Слоніме Ісідар Лукашевіч і пахаваны. Вось гэта вясковыя могілкі. І магчыма, што і тут калісьці быў пахаваны хтось з паўстанцаў 1863 года. Ну, але пра гэта мы сёння ўжо не даведаемся. Падчас паўстання кругом гойсалі карнікі і забітых паўстанцаў, і тых, што паміралі ад ран, хавалі па начах у потайкі, каб ніхто не бачыў. І, дарэчы, вось тут, на гэтых могілках, у тыя часы стаяла яшчэ і драўляная уніяцкая царкоўка, якую збудавалі таксама шляхцічы юндзілы. У Дабромысле, шаноўнае панства, калісьці было дзве уніяцкія царквы. Адна на могілках, адна ў вёсцы. Ну і вось гэту царкву, што ў вёсцы, ну, з ганка якой Ісідар Лукашевіч зачытаў паўстанскі маніфест, расійскія ўлады разабралі. Ну, а замест яе ў 1874 годзе збудавалі вось гэтую ўжо цагляную праваслаўную царкву Маскоўскага патрыархата. Ну і асвяцілі гэтую царкву у гонар Мікалая Цудатворца. Са старой царквы у новую былі перанесены абразы і драўляная скульптура укрыжавання. І вось гэтая царква дзейнічала за польскім часам, за нямецкім, за савецкім, дзейнічае, дзякуй Богу, і сёння. Як у свеце нам навіна была святы вечар, там прачыстая сына радзіла святы вечар. В небе зорачкі засвяціліся святы вечар. Прыйшлі мудрацы, пакланіліся святы вечар. Каб забіць дзіця, Ірад сам пайшоў святы вечар. Ды даясляў шлях, ніяк не знайшоў святы вечар. Каля царквы захавалася 3 магілы прадстаўнікоў дваранскага роду расійскага Варанцовых Вільямінавых, якія з'яўляюцца прамымі нашчадкамі расійскага паэта Александра Пушкіна. Справа ў тым, што падчас паўстання Кастуся Каліноўскага вось дабрамысленскі маёнтак увесь належаў брату Францішка Юндзілы Валер'яну Юндзілу, які таксама, як і Францішак, прыняў удзел у паўстанні. І маёнтак быў секвестраваны, у расійскую казну забралі яго. Ну, а брата вось Францішка Юндзіла Валер'яна за ўдзел у паўстанні выслалі ў Казанскую губернію. Ну і вось па адной з версій расійскія ўлады гэты дабрамысленскі маёнтак
падаравалі расійскім дваранам Варанцовым Вільямінавым. Ну а по другой версіі Варанцовы Вільямінавы самі выкупілі гэты маёнтак за бесцэнак. Ну і жылі яны вось у Югаліна, у палацыку Юндзілаў. Ну а сюды у Добрамысль прыязджалі ў царкву на набажэнствы. І тут каля царквы хавалі сваіх памерлых. Варанцовы Вільямінавы жылі тут до 1939 года. Ну а калі сюды прыйшлі бальшавікі, то, вядома, яны арыштавалі іх, і Наталью Евгеновну разам з дзецьмі, Рыгорам і Верай адправілі ў Казахстан. Ну а мужа яе, Владимира Ивановича, НКВД арыштавала, завезла ў мінскую турму. Ну, кажуць, што ён там памёр сам. Ну, але відаць, што цела яго знайшло супакой дзесьці пад Мінскам у Курапатах. Пад канец 19 стагоддзя Добромысль гэта быў цэнтр воласці, і тут было валасное праўленне, а тут было народнае вучылішча, 2 царквы, карчма, ну і пражывала 600 жыхароў. Ну а на пачатку 20 стагоддзя тут пражывала ўжо больш за 1000 жыхароў. Гэта была вялізная калісьці вёска. Геннадь Кісялёў калісьці казаў, што не трэба быць батанікам, садаводам, каб вывучаць, шанаваць і любіць дрэва пад назовай радаводнае дрэва. Бо гэта нашае дрэва, гэта нашая гісторыя, гэта вечнае дрэва Беларусі. Да пабачэння! Бяду нам прадракаюць, а ізноў зямля дрыжыць, нам ад веку пагражаюць, а мы вечна будзем жыць. Мы ў склепе маем сала, піва, шмат і шмат віна,